Пажар у раёне, наяўнасць сродкаў пажаратушэння ў камбайнах. Гэтыя і іншыя пытанні абмеркавалі падчас рабочай нарады ў раённым выканаўчым камітэце ў панядзелак, 3 жніўня. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Уборка збожжа — асноўная тэма на сёння. Менавіта таму ўсімі службамі кантралюецца ход уборачнай. Да прыкладу, супрацоўнікамі раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях праведзены рэйд у сельгаспрадпрыемствы. Мэта — праверыць, ці ёсць вогнетушыцелі ў камбайнах і ці ўмеюць імі карыстацца механізатары. Як аказалася, не ўсюды яны ёсць і не ўсе імі ўмеюць карыстацца. Сумна, але факт. Почему комбайны в поле работают и машины, которые отвозят, не оборудованы? Что, у нас мало огнетушителей? А если даже огнетушителями оборудованы, то никто не знает, как ими пользоваться. Видите, погодные условия восстанавливаются, солома як порох, соответственно, может быть возгорание на полях, риск. Соответственно, должно быть моментальное реагирование тех людей, кто непосредственно занят на уборочных работах. А у них под рукой что должно быть? Средства. Но еще надо и уметь ими пользоваться. Бяспека людзей падчас палявых работ вышэй за ўсё. І гэта павінен разумець кожны кіраўнік. Это не просто требование сегодня государства, это требование из жизни, чтобы спасти урожай и материальные ценности, а еще и жизни людей. Начальнік Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях Віктор Крупенька таксама далажыў аб пажары, які адбыўся ў вёсцы Загор'е. Дачны дом загарэўся 1 жніўня ў 16:50. У выніку пашкоджаны сам дом, дах, адрыны, а таксама надворная пабудовы суседзяў. Лакалізаваць максімальна хутка пажар выратавальнікі не змаглі. І прычына — немагчымасць праезду да ачага. Пасля праезду першай машыны частка дарогі абрушылася, і астатняя тэхніка ўжо не змагла праехаць. Председатели сельисполкома, вы видите ситуацию. Подъезд к домовладению ограничен. Соответственно, были созданы сложные условия для ликвидации пожара. Ну, где машины становятся в цепочку для перекачки воды, чтобы осуществить ликвидацию пожара. Хочу отметить, что в сельских населенных пунктах левого права там местами проехать нельзя, все заросшее бурьянами, корчами, еще и дороги нету. Где председатель сельисполкома вот так, если начнет гореть, это сейчас оно в зеленом состоянии, да? А к осени оно имеет свойство, вся растительность, что делать? Прекращать вегетацию и высыхать. Не дай бог, вот такие условия, которые не позволяют своевременно подъехать, и вот эта пустошь будет стоять, гореть улица. Так что жизнь требует наводить порядок там, подкашивать, вырубать. Я уже неоднократно это озвучивал. У рамках апаратнай нарады таксама адказныя асобы далажылі аб падрыхтоўцы да ацяпляльнага зімовага перыяду і падрыхтоўкі устаноў адукацыі да новага навучальнага года.